На початку было Слово, и Слово было у Бога, и Богом было Слово. И оно было у Бога спрадвеку. Усё праз Яго сталася, і без Яго нічога не сталася з таго, што сталася. У ім было жыццё, і жыццё было святлом людзей. А святло свеціць у цемры, і цемра не агарнула яго. Было святло праўдзіва, якое асвятляе кожнага чалавека, які прыходзіць на свет. У свеце было, і свет праз яго стаўся, і свет не пазнаў яго. Прыйшло да свайго, і свайго не прынялі. А тым, хто прыняў яго, дало ўладу стаць Божымі дзецьмі. Тым, хто верыць у імя ягонае, хто не ад крыві, не ад жадання цела, не ад жадання мужа, але ад Бога нарадзіўся. Слово сталася целом і пасялілася між намі. І бачылі мы славу ягоную, славу, якую мае ад Айца адзінародны, поўны ласкі і праўды. Гэта слово Пана. Дорогие дети Божии, Слово сталося телом и поселилося між нами. Якое Слово? Слово, якое було на початку. Слово было у Бога. И это Слово было Богом. Логос. Слово. Это Иисус. З милости Божией, коли первый раз в житті мне пришлось читать экзорцизм, это молитва Костела об выгнании демонов с человека, Господь мне показал одну вельми важную речь. Моц Слова. И как раз таки у образе экзорцизма вот это Евангелие уживается найчастей. Можно іншие Евангелии выбирать, але вот это. На початку было Слово, Слово было у Бога, и Богом было Слово. И был один момент, когда я молился об выгнании демонов, и демон збентежился и сказал: «Замолчи! Замолчи!» И он не мог вытрывать. И он не мог вытрывать Евангелие, которое оповедало про Слово. А чему? Бо это Слово из Иисус. А Иисус пришел для чего? Каб цемра не огарнула человека. Слово стало телом. Это Слово, которым Бог Отец створал свет. Створил нас. Читаем у Библии, Бог сказал: удыхнем у человека життё, и на образ наш створим его. И Бог удыхнул и сказал: хай будет человек. И человек стал, человек заіснаваў. Чему я просил вас подумать про свое детинство? Как вы разумели, я недавно спознал такую думку, про которую хочу с вами поделиться, з устного одного протестантского проповедника. И он каже про то, что вычитал науковые даследования, которые кажут про то, что дитя, немаўля, которое нараджается,
чаму яно крычыць? Чаму яно крычыць і чаму мітусіцца аж да момента, пакуль матуля яго не прытуліць? Дзіўная рэч. Кажуць, што дзіцятка, немаўля, яно не мае зроку. Там астанаўліваецца паступова зрок. Бачыць дагары нагамі, потым чарна-белы зрок, потым кольаровы, это ўсе там навукоўцы даследуюць. Але што першае шукае дзіця, немаўля? Твару, образа. І голаса. Шукае образ і голас. І калі ён пачынае бачыць нейкі образ і чуе голас, асабліва мамулі, якая яго притуляе, ён пачынае замаўкаць. Чаму ёсць так? Бо мы створаныя на образ, мы створаныя для любові, і мы створаныя для таго, каб мы былі в отношениях, в адносінах. Мы патрабуем мамы, мы патрабуем таты. Заўважце, як прыгожа Гасподзь існуе ў сваёй прыродзе, у сваёй сутнасці. Бог ёсць у трох ліцах, у трох асобах. Бог Отец, Сын Божий і Святы Дух. Бог не эгоіст. Бог дзейнічае ў супольнасць, в адносінах. А чаму дзіця крычыць? Гэта наступствы першароднага граху. Яму было прытульна пад сэрцам маці, ён быў у блізкіх адносінах, і раптоўна яго вырываюць у гэты свет, які напоўнены цемраю. У гэтым свеце ёсць злы дух. У гэтым свеце ёсць князь этого мира. І дзіця крычыць, у духоўным разуменні яно крычыць, таму яно чуе сябе небяспечна, аж пакуль не ўбачыць образ, не пачуе голас. Иисус прыняў цела, каб усю эту ситуацию выправіць, каб збудаваць нашы адносіны, каб у гэту цемру злога духа, цемру ненавісці, зла, нелюбові, эгоізму, даць самае галоўнае – любоў і пяшчоту. Хто з вас, хто з нас, мои дорогие, не патрабуе гэтага? Неважна, сколькі табе гадоў, ты дзіця. І да смерці чалавек патрабуе любові, да смерці чалавек патрабуе пяшчоты, патрабуе вобраза і голаса. Бо мы не створаныя Богам эгоістамі. Мы створаныя ў супольнасці, для супольнасці, для аднашэння. Самые галоўныя адносіны, которые Иисус збудаваў, калі прыйшоў у свет, это тое, што Адам згубіў з Евай. А што яны згубілі? Блізкія адносіны з Отцом. Адам, калі зграшыў, схаваўся, і Бог яго кліча: Адам, ты дзе? А Адама апанавала цемра. Д'ябал ашукаў Адама і Еву. Сказаў ім, што вы пазнаеце добро і зло, вы станеце як боги. Вы не будете патрабаваць нічога, вы будете мець усё самі. А чамусьці Адам схаваўся. Чамусьці яны адзін аднаго з Евай пачалі баяцца і саромецца. А гэтага не было. Д'ябал паламаў адносіны, знішчыў. І ён заўсёды это робіць, каб вы ведалі. Таму Христос – Слово.
якое стало телом, показывае нам, як будаваць адносіны з Отцом. Я і Отец одно, каже Єсус. Я і ти, і кожен з нас повинен открывать у себе вот это детинство Божие. Ты маешь Отца в небе. Иисус сказал нам, вы маете Отца в небе, вы не сироты. Отбудовывайте отношения с Отцом найперш. А потім эти отношения отбудовываются детей с батьками, батьков с детьми, брата с сестрой. Это вельми важно, отбудовывать отношения. Бо ми повинні жити у любові. Інакше ми живемо у темряві. Звичайний приклад. Поглядіться, як неприємно, як сухо у душі і темно у голові, і болюче у серці, коли у нас происходит некий конфликт в отношениях. Коли жонка з мужем посвариться. Так ці не? Нічого приємного в гэтым нема. Хотя кожен з їх некую свою позицію пытался доказать. Чому происходят конфликты? Бо хтось упреться і свою позицію доказує. Я. І з гэтага я атрымоўваецца 0. Потому что нема отношений. Тому Господь нас учить примирению, прабачэнне, отбудовывать отношения постоянно. Заўважце, евангеліст Ян сегодня каже такие слова, мы их кожны год, а еще 1 студзеня таксама будем это Евангелие, наколькі я памятаю, читать и разважать. Тым, хто прыняў яго, это Слово Божие, Иисуса, яно дало уладу стать Божьими детьми. Покуль не прымеш Иисуса, покуль не прымеш Иисуса в свое сердце, то, про что мы казали у ночи, покуль не узнаешь у Христе Господа своего, Збавца своего, не станешь Божьим детем. Я так само, коли навіть сидів читання, слухав, мені прийшла така думка, чому Костюл почав хрестити з дитинства, з маленства? Дітки ж не пам'ятають цей момент. Бо Костюл дає ласку дитинства Божого з младенчества. З младенчества, каб гэта маленькое дитятка ужо пачало мець адносіны з Отцом. Каб Бог Отец ужо глядзеў на гэтага младенца, як на сваё дзіцятка. Толькі бяда наша, мои дорогие, у тым, браты і сёстры, што бацькі гэтага не разумеюць. Што бацькі не падтрымліваюць гэтае Божае святло веры ў сэрцы гэтага младзенца. І часта гэтае дзіця вырастае паганеным, язычнікам, хрышчаным. Вось у чым бяда і боль майго сэрца як пастора. Цемра уступае падчас хросту. Д'ябал уступае падчас хросту. Але гэта святло Божае трэба падтрымліваць у дзіцяці, каб яно не расло потым у прысутнасці злога духа. Бо Пісанне кажа, д'ябал як леў рычачы, як лев шукае кого сожрать. А люди в это не верят. Духовный мир для людей сокрытый по их же вине, по их причине, потому что не хочет уверовать. А Слово Божие каже, тым, хто прыняў яго, дало уладу стать Божьими детьми. И увага, кто верит у имя Ягоное, той не от крови, то есть это не от природы твоей, не от батьков твоих, да? Не от жадания тела твоего, не от жадания мужа, то есть ты в генах этого не имеешь, але ты от Бога народился.
Дзяцінства Божае – это ад Бога, не ад бацькоў. Але бацькі ў гэтым удзельнічаюць, бо ім даверана гэта місія. Таму, мои хорошие, успомніце сваё дзяцінства. І ведаеце, у чым праблема? Як дажывём да нядзелі, пра гэта буду казаць у свята святой сям'і. Праблема ў тым, мои хорошие, што многія перастаюць плакаць, перастаюць шукаць вобраза і перастаюць слышаць голас сваіх бацькоў з-за таго, што яны не притуляюць, што яны не любяць, не выконваюць свае місіі. І сэрцы людскія астываюць і да ближнего, а самое страшное – астываюць да Бога. І чалавек не шукае Бога, а д'ябал потым так исковеркая, зничтожить жизнь человека, что просто ужас. Паглядзіце, сколькі зараз нефармалаў сярод маладых людзей, татуіраваных, акальцованых, выкрашаных у розныя колеры. А вы ніколі не думалі, чаму? А я думаю. І калі бачу такога юнака на вуліцы, я абсалютна яго не асуджаю, а мне прабірае літасць да гэтага хлопца ці да дзяўчыны, і не ведаю, як яму пра гэта сказаць. Я на 95% упэўнены, што ў яго сям'і няма любві. І таму злы дух безобразіць гэтага младзенца. У яго сэрцы холад, бунт, и он пытается уподобниться до этого мира, до неонов, до светиделок усяляких. И он перестає быть образом Бога. Он ператварається вельми часто в образ нелюдский. А мы осуждаем, а мы критикуем и не разумеем. Слово стало телом, и оно вучить нас адносин. Отбудовывайте свои отношения, мои дорогие, с Отцом, с своим Отцом земным, своей мамой, со своим братом, со своей сестрой, со своими детьми, с тещей, да, со свекрухой. Отбудовывайте, потому что тут сокрыта тайна любви у отношениях, так як існує Тройця. Няхай дзіцятка Езус благословить нас, а мы в простоте сердца, почувши Слово Божие, пачнем это разважать и до гэтага ісці. Аминь.